Слава Ісусу Христу! Вітаем вас у 30-м эпізодзе падкаста «Малітоўны перапынак». Сёння у цэнтры нашай увагі драматычны і вельмі глыбокі сюжэт з Евангелля паводле Мацея. Хаджэнне па вадзе і шторм на Галілейскім моры. Разам з грэка-каталіцкім святаром, айцом Янам Майсейчыкам, мы паглядзім, чаму Христос прыходзіць менавіта ў момант найбольшага выпрабавання і як пазнаць яго голас сярод уласных страхаў. Заставайцеся з намі, мы пачынаем. І адразу змусіў Ісус вучняў сваіх увайсці ў човен і плысці перш за яго на другі бок, пакуль ён адпусціць натоўпы. І адпусціўшы натоўпы, ён узышоў на гару памаліцца на самоце. І як надышоў вечар, быў там адзін. А човен ужо быў пасярод мора, кіданы хвалямі, бо вецер быў супраціўны. А ў чацвёртую варту ночы пайшоў да іх Ісус, ідучы па моры. І вучні, убачыўшы яго, як ішоў па моры, стрывожыліся, кажучы: «Гэта здань!» І ад страху закрычалі. Ісус жа адразу загаварыў з імі, кажучы: «Будзьце пэўныя, гэта я, не бойцеся». Адказваючы ж яму, Пётр сказаў: «Господи, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». І выйшаўшы з чаўна, Пётр пайшоў па вадзе, ідучы да Ісуса. Але, бачачы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў, кажучы: «Господи, ратуй мяне». А Ісус, адразу працягнуўшы руку, схапіў яго і кажа яму: «Малаверны, чаму ты засумняваўся?» І калі ўвайшлі яны ў човен, вецер сціх. А тыя, што былі ў чаўне, падышоўшы, пакланіліся яму, кажучы: «Сапраўды, ты сын Божы». І, пераплыўшы, прыйшлі ў зямлю Генесарэцкую. Слава Ісусу Христу, дарагія сябры! Сённяшняе Евангелле часта чытаецца як гісторыя пра цуд. Ісус ідзе па вадзе. Пётр таксама спачатку ідзе, але пачынае тапіцца. Аднак гаворка ідзе не толькі пра цуд, але і пра тое, што адбываецца з чалавекам, калі ён адважваецца даверыцца Богу. Евангеліст Мацвей заўважае, што Ісус сам прымусіў вучняў сесці ў лодку. Траплянне ў буру не было вынікам іхняе памылкі. Яны апынуліся ў небяспецы, выконваючы волю Хрыста. І ў нашым жыцці таксама так бывае. Чалавек моліцца, імкнецца жыць паводле Божае волі, а замест чаканага спакою прыходзіць выпрабаванне. Гэта не азначае, што Бог пакінуў чалавека. Часам менавіта праз буру ён вучыць нас сапраўднай веры. Ісус прыходзіць да вучняў толькі ў чацвёртую варту ночы, амаль перад самым світаннем. З чалавечага пункту гледжання вельмі позна. Але ў Божым часе, у самы патрэбны момант. Бог вельмі рэдка спяшаецца паводле нашага раскладу, але ніколі не спазняецца. Калі вучні бачаць Ісуса, яны не пазнаюць яго. Ім здаецца, што гэта прывід. Страх часта скажае наш позірк. Калі сэрца поўнае трывогі, мы ўжо не можам распазнаць Божую прысутнасць. Таму першыя словы Хрыста вельмі кароткія. «Не падайце духам, гэта я, не бойцеся». У арыгінале ён кажа яшчэ мацней: «Гэта я, тымі ж словамі, якімі Бог адкрыўся Майсею. Я ёсць». У бурах жыцця да нас набліжаецца не проста настаўнік, а сам Бог. Пётр просіць: «Калі гэта ты, загадай мне прыйсці да цябе па вадзе». Ён хоча не проста ўбачыць цуд. Ён хоча наблізіцца да Хрыста, быць там, дзе знаходзіцца Господ. І пакуль ягоны позірк скіраваны на Господа, ён ідзе па тым,
што для чалавека немагчымае. Але варта яму было паглядзець на вецер і хвалі, які ён пачынае тапіцца. Вецер быў і раней, хвалі не зрабіліся большымі. Змянілася толькі адно – кірунак ягонага позірку. Так бывае і з намі. Пакуль галоўным для нас застаецца Христос, мы знаходзім сілы пераносіць тое, што раней здавалася невыносным. Але калі ўвесь позірк займаюць праблемы, страхі, чалавечыя меркаванні альбо уласныя слабасці, мы пачынаем апускацца. І тады Пётр прамаўляе адну з найпрыгажэйшых малітваў Евангелля. «Господи, уратуй мяне!» У ёй няма доўгіх развагаў, толькі поўны імгненны давер. І Христос адразу працягвае руку. Ён не чытае Пятру лекцый, не чакае, пакуль той стане больш дасканалым. Спачатку ратуе, а ўжо потым лагодна пытаецца: «Навошта ты засумняваўся?» Пётр увасабляе сабой усю царкву, часам моцную ў веры, часам слабую, але заўсёды ратаваную рукой Хрыста. Не брак слабасці робіць чалавека вучнем, а здольнасць зноў ухапіцца за Божую руку. І калі Ісус уваходзіць у лодку, вецер сціхае. Вучні ўпершыню адкрыта вызнаюць: «Сапраўды ты сын Божы». Гэтае вызнанне нараджаецца не пасля лёгкага дня, не пасля бестурботнасці, а пасля буры і моцнага крызісу. Бо вельмі часта менавіта праз выпрабаванні чалавек пазнае, кім насамрэч ёсць Христос. Таму, калі ў нашым жыцці ўздымаюцца хвалі, не будзем засяроджвацца толькі на ветры. Будзем глядзець на таго, хто ідзе па хвалях насустрач нам. І нават калі, крый Божа, пачнем тапіцца, не будзем саромецца паўтарыць простую малітву Пятра: «Господи, уратуй мяне». Бо рука Хрыста заўсёды бліжэй, чым нам здаецца. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Мой Ойче, життя моє возьми, і все, що захочеш, з ним зроби. Чтоб не зробив ти, я усьо приму. Я дав всього готовий, за усьо дякую. Бо ти мой любий тата, життя тобі даю, без умова цалком, бо довіряю. Бо ти мой любий тата, життя тобі даю, без умова цалком, бо довіряю. Руки твои, Ойче, я дух мой отдаю, и сердце наполненное любовью, усяго себе отдать тебе хочу. Без обмежевания, бо тебе люблю, бо ты мой любий тата, життя тебе даю, без умова
цалкам, бо довіряю, бо ти мой любий тата, життя тобі даю, без умова цалкам, бо довіряю. Бо ти мой любий тата, життя тобі даю, без умова цалкам, бо довіряю. Бо ти мой любий тата, життя тобі даю, без умов